Адаптацыя мігрантаў працаўнікам з Узбекістану будуць тлумачыць беларускія законы. Праца пад пагрозай дронаў гомельскіх студэнтаў накіравалі ў расійскі Туапсе. Славянскі базар у Віцебску творчы кірунак задалі Пуцін і Лукашенка. Гэта аб'ектыў. Анастасія Русецкая. Вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Міністр унутраных спраў Іван Кубракоў заявіў, што мігранты з Узбекістану, якія прыехалі ў нашу краіну, размеркаваныя па арганізацыях і прадпрыемствах Віцебскай вобласці. Прагучала таксама прапанова адукоўваць прыезджых наконт асаблівасцяў беларускага заканадаўства. Наша с вами задача оказать всю необходимую помощь, начиная от регистрации, но и оказания помощи в адаптации в Республике Беларусь. Надо с пониманием относиться. Иногда люди, когда переезжают с одного района в другой район, есть определенная специфика. Здесь люди приехали в другую страну. Нам необходимо объяснить гражданам Узбекистана особенности нашего законодательства. У панядзелак у Беларусь прыбылі 250 працоўных мігрантаў з Узбекістану, якія меліся заняць вакантныя працоўныя месцы ў сельскай гаспадарцы і жывёлагадоўлі. У сераду ў інтэрнэце з'явілася відэа, на якім меркавана-працоўныя з Узбекістану скардзяцца на умовы, у якіх яны апынуліся, і нізкія заробкі. Неўзабаве з'явіўся новы зварот тых жа мігрантаў, дзе яны абвяргалі самі сябе. Ассаляму алейкум, паважаныя грамадзяне. Калі ласка, хутчэй выдаліце гэтае відэа. Не ведаю, вы маглі няправільна яго зразумець. Відэа было знятае ў першы дзень, калі мы толькі прыехалі на новую працу. Цяпер праца ўжо іншая. Цяпер яны забяспечваюць нас працаю, даюць працоўныя месцы. Арганізацыя БРСМ цэнтральнага раёну Гомля урачыста правяла студэнцкі атрад у расійскі Туапсе. Цырымонію зладзілі на вакзале ў абласным цэнтры ў партовым Туапсе, які неаднойчы трапляў пад абстрэл БПЛА. Беларускія студэнты будуць працаваць прыбіральшчыкамі ў дзіцячым цэнтры Арляня. У БРСМ выказалі ўпэўненасць, што 12 студэнтаў атрымаюць мора ўражанняў, гэта была цытата, і вернуцца дадому з новым досведам. Сёлета ў Арляня праводзілі і іншы студэнцкі атрад, удзельнікі якога будуць працаваць у дзіцячым цэнтры вожатымі. Туапсе ўвесну некалькі разоў трапляў пад удар украінскіх беспілотнікаў, у выніку чаго пацярпеў НПЗ. Горад накрывала нафтавымі дажджамі, адбыўся маштабны разліў нафтапрадуктаў у мора. Цяпер Туапсе функцыянуе ў рэжыме павышанай гатоўнасці, бо рызыка атак беспілотнікаў застаецца і цяпер. Трагедыя ў Іванаўскім раёне. 4-гадовае дзіця патанула ў штучным вадаёме. Няшчасце здарылася учора ў аграгарадку Гарбаха. Па словах маці, дзіця, якое бавілася ў двары, знікла, пакуль яна ненадоўга зайшла ў дом. Жанчына шукала дзіця каля дому, потым на тэрыторыі аграгарадка. Знайшлі цела ў парку ў штучным вадаёме за 2 метры ад берага. Пра гэта паведамляе таварыства ратавання на водах. Міністэрства надзвычайных сітуацый б'е трывогу. Лічбы тапельцаў хутка растуць. Паводле статыстыкі МНС з пачатку года патанула ўжо 120 чалавек. З іх 7 дзеці. Канцэрты, выставы, творчыя сустрэчы, кінапаказы і кірмашы. Літаральна праз 15 хвілінаў афіцыйна адкрыецца 35-й міжнародны фестываль мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску. Фэст мае стаць рэкордна маштабным. Што змянілася ўнутры фестывалю і для якіх артыстаў ён цяпер адкрыты, раскажа Юлія Цяльпук. Сцяг славянскага базару ўзняты, працуюць усе канцэртныя пляцоўкі. Афіцыйнае адкрыццё фестывалю ў Віцебску а 19:30. У культурнай сталіцы Беларусі выканаўцы з 52 краінаў. Імпрэзы і канцэрты распачаліся яшчэ 14 ліпеня, а падрыхтоўка гораду яшчэ вясною. Уделено большое внимание
самим объектом проведения массовых мероприятий. Может быть, вы знаете уже, что реконструкции подлежал сам амфитеатр. Мы заменили сидельные ряды, капитальный ремонт произведен на куполе. Разом з новымі крэсламі і сцэнамі фестываль атрымаў ідэалагічна кантраляваны змест. 3 гады таму настойлівыя рэкамендацыі арганізатарам базару перадала Камісія культуры, навукі і адукацыі так званага Союза Беларуси и России. За эти 3 года произошли существенные изменения в лучшую сторону. Мы стали уходить от пошлого шоу-бизнеса, который понижает духовный уровень народа, и российского, и белорусского. Мы стали делать акцент на то, что требует от нас президент Александр Григорьевич Лукашенко и Владимир Владимирович Путин. У сёлетняй афішы фестывалю большасць артыстаў беларусы і расейцы. Сярод апошніх многія падтрымліваюць пуцінскую вайну. Напрыклад, сёння ў праграме сольны канцэрт Дзяніса Майданова, які падтрымлівае наступ на Украіну з 2014 года і нават трапіў за гэта пад санкцыі еўразвязу. Учора выступаў Олег Газманаў, адзін з галоўных рупараў расійскай прапаганды і вайны. Приехала ў Віцебск і Ольга Кармухіна, удзельніца канцэртаў у падтрымку вайны, якая выступае ў Расіі і на акупаваных тэрыторыях Украіны. Ладзіць зборы для расійскага войска. Чарговыя зэтнікі на славянскім базары Александр Алешка, удзельнік марафонаў за Расею і аперацыя Z, ды і спявак Акмаль Хаджаніязаў, які гастралюе на акупаваным Донбасе. 2 дні таму на сцэне фестывалю выступілі 3 рок-гурты, якія падтрымліваюць пуцінскую палітыку. Чыж і Ко, Пікнік і Елфімаў. Спіс можна працягваць. На сайце Дзяржзакупаў бачым сумы ганарараў. Для некаторых такіх Z-патрыётаў яны дасягаюць 28-38 тысяч рублёў. А возьмуць грошы з беларускага бюджэту. З той жа студні сродкі чэрпаюць сілавікі, якія надзвычай маштабна сёлета падышлі да бяспекі на славянскім базары. Вучыліся душыць імаверныя пратэсты. Пытанне супраць каго? Усталявалі камеры і наладзілі асабісты дагляд наведнікаў. А сёння разгарнулі паказальныя выступленні спецпадраздзелаў МУЗ і кінолагаў, прывезлі выставу рэтратэхнікі. Фінансаванне на асобную мілітары-праграму атрымала і Міністэрства абароны. Юлія Цяльпук, Белсат. Прапагандысты пракаментавалі закрыццё крамаў з беларускай сімволікай, а таксама адмену святкавання купалля ды чарговай гадавіны перамогі нашых продкаў у Грунвальдскай бітве. Ни Рагной, ни вот этим Грунвальдом ничего не закончится. Мы видим еще все остальные ваши закладочки. Вот все эти ваши попытки продавать маечки полунамеком, вот эти все полупокерские ваши штучки, заходы, подходы, все это видим. И поверьте, как Книговку когда-то испепелили просто. Вот мы это делали и помним хорошо, как это было, да? Так и дальше так будет. Вы думаете, что мы дебилы? Вы думаете, что мы тупые здесь и ничего не понимаем? Мы не читаем ваших каналов и чатиков? Мы не читаем вас в тредсе этом самом богомерзком? Поэтому не будет здесь никакого гонора, а будет нормальное белорусское достоинство. У ліпені пра закрыццё паведамілі некалькі крамаў беларускага адзення ды тавараў з нацыянальным каларытам. ЛСТР адзенне, гонар ды рагна. Прычынаў закрыцця ва ўсіх выпадках не назвалі. На дадатак адмянілі штогадовы грунвальдскі фэст у Дудутках ды запланаванае свята сонца, якое мелася адбыцца там жа. Таксама забаранілі святкаванне купалля ў музейным комплексе Дукорскі маёнтак і ў вёсцы Лятохі пад Віцебскам. Да гэтай тэмы вернемся ў студыі Белсат. Абмяркуем з Александром Класкоўскім, палітычным аналітыкам інфармацыйнага агенцтва «Позірк». А цяпер навіна з Польшчы. На Грунвальдскім полі пакуль не з'явіцца бел-чырвона-белы сцяг, але ў музеі не выключаюць такой магчымасці ў будучыні. Дырэкцыя музею Грунвальдскай бітвы адказала на звароты беларускіх дэмакратычных сілаў і аўтараў петыцыі, якія просяць усталяваць сцяг побач з польскім, літоўскім і украінскім. У музеі паведамілі, што цяпер гэта немагчыма, бо поле Грунвальдскай бітвы з прычынай сваёй гістарычнай значнасці знаходзіцца пад асаблівай аховай.
3 стацыянарныя флагштокі стаяць на ім з 1960 году. І каб дадаць да іх яшчэ адзін, трэба прайсці адміністрацыйныя працэдуры і атрымаць дазвол Вармінска-Мазурскага ўпраўлення аховы помнікаў. Разам з тым, дырэктар музею заявіў, што установа падтрымлівае імкненне беларусаў да свабоды і захавання гістарычнай ідэнтычнасці. Адказ кіраўніцтва музея нашаму тэлеканалу пракаментаваў адзін з аўтараў звароту, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Я думаю, что мы зараз павінны яшчэ раз звярнуцца ўжо ў адрес ваеводскага кансерватара. Калі будзе такая магчымасць, я гатовы з ім сустрэцца, каб абгрунтаваць неабходнасць рэалізацыі гэтай ініцыятывы беларускага грамадства. Я думаю, што і нашы гісторыкі могуць тут сумесна дапамагчы ў дадатковым абгрунтаванні. Спадзяюся, што гэта не выкліча нейкага негатыўнага ці адмоўнага стаўлення ваеводскага кансерватара. Латвійская генпракуратура распачала крымінальную справу супраць службовых асобаў памежных органаў Беларусі. У ведамстве палічылі, што сістэматычнае спрыянне беларускіх памежнікаў мігрантам з трэціх краінаў у незаконным пераходзе мяжы варта расцэньваць як, цытата, мэтанакіраваную сістэматычную дзейнасць злачыннай групоўкі. Крымінальны працэс дае магчымасць збіраць, вывучаць і кансалідаваць доказы аб дзеяннях і адказнасці ўсіх удзельнікаў. Дакументуюць не толькі канкрэтныя эпізоды, але і магчымыя арганізаваныя дзеянні і ролю кожнай асобы. Яны могуць быць выкарыстаныя для прыцягнення вінаватых да адказнасці, як толькі з'явяцца юрыдычныя магчымасці. Грамадзянаў Беларусі, якія прэтэндуюць у Літве на доступ да сакрэтнай інфармацыі або трапляюць пад правяранні пры атрыманні віду на жыхарства, цяпер могуць скіроўваць на паліграф. Сейм Літвы пашырыў пералік людзей, якіх дазволена правяраць на дэтэктары хлусні. Падрабязнасці ў нашай карэспандэнткі ў Вільні Глафіры Жук. Новыя правілы датычаць усіх замежнікаў, якія літоўскія спецслужбы ўважаюць патэнцыйную пагрозу нацыянальнай бяспецы. Яны могуць закрануць і грамадзянаў Беларусі, што жывуць, працуюць або афармляюць документы ў Літве. Был утвержден дополнительный контролер вот этих всех организаций, которые проводят интеллигенции. Поэтому сейчас уже 2 человека официально имеют такое право смотреть, чтобы не было нарушения прав человека. Паліграф будуць ужываць у канкрэтных выпадках. Напрыклад, калі ўзнікнуць падазрэнне, што чалавек схаваў факты сваёй біяграфіі, падаў непраўдзівыя звесткі або можа быць звязаны з дзейнасцю замежных спецслужбаў. Правяраць таксама будуць замежнікаў пры разглядзе пытання аб выдачы віду на жыхарства. Поліграф не може визначати... Паліграф не може визначаць выняткова хлусню. Гэта значыць, што ні ў Літве, ні ў якой-небудзь іншай краіне свету не існуе прылады, якая магла б дакладна паказаць, што пэўнае сцвярджэнне ёсць менавіта хлуснёю. У літоўскім міністэрстве абароны тлумачаць гэтыя захады геапалітычнай сітуацыі, актыўнасцю варожых спецслужбаў і павелічэннем колькасці спробаў вербавання. Пры гэтым адмова прайсці паліграф можа быць расцэненая як прыкмета патэнцыйнай пагрозы дзяржаўнай бяспецы. І гэта здольна паўплываць на пастановы літоўскіх ведомстваў. Но если нет обоснованных мотиваций, что он не может, тогда возникает подозрение, что он что-то скрывает, а это уже нехорошо. Значит, он где-то врет. Пацікавіліся ў паліграфолага, як уплываюць лекі на вынікі дэтэктару хлусні. Напрыклад, калі чалавек прымае антыдэпрэсанты. Якщо людина, наприклад, довго приймає... Калі чалавек, напрыклад, працяглы час ужывае антыдэпрэсанты, то хутчэй за ўсё, гэта не перашкодзіць правядзенню даследавання. Аднак, калі ён у дзень даследавання або за 1-2 дні да яго раптоўна спыніць прыём прэпаратаў і будзе адчуваць наступствы іх адмены, то хутчэй за ўсё, правесці даследавання не ўдасца. Таму першапачаткова заўсёды праводзіцца так званы стымульны тэст з загадзя вядомай няпраўдаю. Ён дазваляе паліграфолагу зразумець, ці чалавек перабывае у такім псіхафізіялагічным стане, пры якім можна надзейна вылучаць найбольш значныя рэакцыі.
У Літве удакладняюць, што адмоўны вынік паліграфу не павінен аўтаматычна азначаць адмову ў дакументах або допуску да сакрэтнай інфармацыі. Спецслужбы мусяць улічваць і іншыя звесткі, біяграфію чалавека, ягоныя сувязі і атачэння. Папраўкі падтрымаў 81 дэпутат Сейму, 4 прагаласавалі супраць, яшчэ 14 устрымаліся. Ініцыятарам зменаў выступіла літоўская вайсковая выведка. Выкарыстанне паліграфу менавіта пры выдачы або падаўжэнні віду на жыхарства пакуль выглядае нетыповай практыкою. Яно існуе толькі ў Літве. Глафіра Жук, Белсат. Ва ўкраіне разгарнуліся масавыя пратэсты пасля таго, як прэзідэнт Владзімір Зяленскі адправіў у адстаўку міністра абароны Михаіла Фёдорова. Міністэрства ён узначаліў толькі паўгода таму і зарабіў рэпутацыю рэфарматара, які скараціў бюракратыю, наладзіў дронавую вайну і правёў аўдыт міністэрства. Паводле прэзідэнта Украіны Владзіміра Зяленскага прычына адстаўкі – канфлікт Фёдорова з галоўнакамандуючым ЗСУ Александром Сырскім. Што адбывалася сёння ў Кіеве? Наша здымачная група пабывала на пратэстах. Ганьба! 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 Багато чого сходить з рук при вашій владі. Але коли у нас є ефективність і ви ухвалюєте такі рішення, це абсолютно неправильно. Нам не все одно! Нам не все одно! Президент під час війни не має обирати в такій ситуації. Чесно. Я дуже хотів би єдності. Сторони її не знайшли. Якщо сторони не можуть вирішити питання, прийдеться вирішувати мені. Прибирати ефективного міністра, який показав себе на цьому міністерстві трансформації цифрової, і потім прийшов сюди на Міністерство оборони, запровадив контракти, які мають відстрочку. У мене єдине питання: а який взагалі сенс тоді дій обирати Міністерство оборони, якщо критерій неефективність? Верховная Рада прагаласавала за прызначэнне Сергея Карэцкага прэм'ер-міністрам Украіны. Топ-менеджера украінскага нафтагазавага рынку на гэтую пасаду заявіў прэзідэнт Украіны Владзімір Зяленскі. Дэпутаты Верховнай Рады ухвалілі ягоную кандыдатуру. Пра гэтую ды іншыя навіны замежжа Аліна Скарбунова. Паводле Зяленскага, менавіта Сергей Карэцкі на дадзены момант самы падрыхтаваны для пасады прэм'ер-міністра Украіны чалавек. 48-гадовы Карэцкі апошні год узначальваў нацыянальную акцыянерную кампанію «Нафтагаз Украіны», а раней кіраваў кампаніямі «Укрнафта» і «Укртатнафта». Перад урадам стаяць канкрэтныя задачы, якіх чакае украінскае грамадства і якія патрабуюць часу. Поўнае забеспячэнне сіл абароны Украіны і маштабаванне нашага абаронна-прамысловага комплексу. Падтрымка насельніцтва Украіны, сацыяльная абарона і асаблівая увага для прыфрантавых грамад. Там, дзе цяпер найскладанейшая сітуацыя. Тактычная задача, падрыхтоўка і праходжанне наступнай зімы. Кір Стармер з апошнім візітам на пасадзе прэм'ера Вялікай Брытаніі наведаў Кіеў. Разам з Владзімірам Зяленскім яны ўсклалі кветкі да сцяны памяці загінулых украінскіх воінаў. За асабісты ўклад у развіццё украінска-брытанскіх адносін і падтрымку Украіны Зяленскі ўзнагародзіў Стармера адной з найвышэйшых дзяржаўных узнагарод – ордэнам свабоды. Мэта візіту Стармера ў Кіеў – падвесці вынік двухгадовай супрацы і перадаць Зяленскаму пасланне, што Вялікая Брытанія працягне падтрымліваць Украіну і з новым прэм'ер-міністрам, якога маюць абраць у Лондоне ўжо заўтра, 17 ліпеня. Французскі парламент ухваліў законапраект аб эўтаназіі, які дае паўналетнім французам права добраахвотна сысці з жыцця пры наяўнасці цяжкіх ці невылечных захворванняў. У парламенце адзначылі гістарычнасць моманту. Дэбаты наконт закону аб эўтаназіі ішлі цягам 2 гадоў. Перад тым, як трапіць у парламент, законапраект прайшоў па 3 чытанні як у нацыянальным сходзе, так і ў сенаце. Супраць яго былі правыя партыі, рэлігійныя установы і лекары. За эўтаназію перад
перадусім выступалі партыя Макрона адраджэння, левыя і лібералы, а таксама грамадскія арганізацыі. І, натуральна, людзі, каму гэта было неабходна. Каб закон канчаткова набыў моц, засталося прайсці апошнюю фармальнасць – праверку ў Канстытуцыйнай радзе. Пасля гэтага Францыя афіцыйна далучыцца да краін, дзе дазволена асіставанае самагубства – Іспаніі, Нідерландаў і Бельгіі. З крамы Google Play выдаленыя дадаткі ВК, былы ў кантакце, Mail.ru, Аднакласнікі ды Messenger Max. Цяпер іх не змогуць усталяваць уладальнікі мабільных тэлефонаў сістэмы Android. Прытым раней устаноўленыя дадаткі працягваюць працаваць. Выдаленне звязанае з санкцыямі, якія Еўразвяз увёў супраць гэтых расійскіх кампаніяў. З App Store гэтыя дадаткі былі выдаленыя яшчэ 25 чэрвеня, на што ў Расіі адрэагавалі пачаткам антыманапольнай справай супраць карпорацыі Apple. Аліна Скрабунова, Белсат. Іспанія, Аргентына. Ліонель Мессі супраць Ламіна Ямаля. Менавіта такая гучная афіша будзе ў фінала чэмпіянату свету па футболе. Лацінаамерыканцы, дзейныя ўладальнікі золата мундыялі, ўжо каторы раз у канцоўках сустрэчаў ствараюць цуд. У адной другой фіналу, саступаючы па ходзе матчу зборнай Англіі, Аргентына здолела даціснуць свайго суперніка. Падрабязнасці супрацьстаяння грантаў і не толькі у наступным матэрыяле. Другі паўфінал апраўдаў чаканні. Матч атрымаўся неверагодна складаным для абедзвюх камандаў. Англія і Аргенціна выдалі вельмі жорсткі і напружаны двубой, у якім доўгі час амаль не было сапраўдных галявых момантаў. Пасля перапынку англічане ўсё ж выйшлі наперад, а супернік адгуляўся на 85-й. У кампенсаваны арбітрам час ужо сам Мессі чарговы раз прадэманстраваў сваё майстэрства. Пасля яго ідэальнай падачы Лаўтара Мартінес прынёс Аргенціне перамогу 2-1. Такім чынам пацвердзілася адно з праклёнаў гэтага турніру. Ні адна каманда з замежным галоўным трэнерам у гісторыі сусветнага першынства не станавілася чэмпіёнам. Эмоцыі ад гэтага матчу можна было адчуць і ў Беларусі. У Берасці паўфінал на вялікім экране сабраў каля 4000 заўзятараў. Людзі глядзелі футбол проста на газоне стадыёна. Многія прыйшлі з аргентынскімі і англійскімі сцягамі, а таксама размалявалі твары ў колеры сваіх улюбёных зборных. Тысячы аматараў футбола сабраліся і на менскім стадыёне «Дынама», а таксама на нацыянальным стадыёне, дзе, праўда, частка гледачоў засталася незадаволеная малым памерам экрана. Фінал і матч за трэцяе месца мундыялю на пералічаных 3 арэнах таксама абяцаюць паказаць. Матч за бронзу запланаваны з суботы на нядзелю, распачнецца апоўначы паводле менскага часу. На стадыёне «Хард-Рок» у Маямі сустрэнуцца зборныя Францыі і Англіі, а ўжо 19 ліпеня ў нядзелю дзейныя чэмпіёны свету аргенцінцы пазмагаюцца за тытул з іспанцамі, дзейнымі ўладальнікамі залатых медалёў Еўра-2024. Двубой адбудзецца ў Нью-Йорку о 22 гадзіне па беларускім часе. Зміцер Смак, Павел Алейнікаў, Белсат. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш аператыўных навінаў знойдзеце ў нашых сацыяльных сетках. Аналітыку чытайце на сайце Белсату. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Віталём Бабіным. Добрый вечер. Прапагандысты Азаронак і Гігін не хаваюць радасці ад таго, што ў Беларусі зачынілі крамы з нацыянальнай сімволікай, тым самым пацвярджаючы, што краінай кіруе акупацыйная адміністрацыя Лукашэнкі. Што будзе далей, а таксама як зменіцца хада вайны з сыходам міністра абароны Украіны Михаіла Фёдорова, гэтыя тэмы прагучаць у сённяшняй студыі Белсат. Далучайцеся да абмеркавання разам з нашымі экспертамі. Студыя Белсат праз імгненне. Заставайцеся, спадарства з намі. Беларуская роўна забароненая. Лукашэнкаўская прапаганда пацвердзіла, што закрыццё крамаў, якія прадавалі тавары з нацыянальным каларытам, гэта спланаваная сілавікамі аперацыя, якая будзе працягвацца. Пад забарону трапілі і фестывалі, прысвечаныя беларускай гісторыі. Прарасійскія актывісты пагражаюць, што ў выніку знішчыць усё, што мае нацыянальныя рысы.
Вышиванки, кубки, сувениры. Пророссийские пропагандисты с лютостью кидаются на любые проявы белорусской культуры и истории. Гонор, Рагна, ЛСТР. Крамы, якія шмат гадоў рабілі и продавали товары с белорусским колоритом, зачиняются одна за одной. Ничего забороненного нават по новых репрессивных законах у их не знайшлі. Галоўная причина, як тлумачаць сами пропагандисты, празмерная любовь белорусов до белорусского. Не будет ничего, что мы так любим. Так потому что вы это любили, потому что я знаю почему. Потому что вот эти все организации, кто шмотки продавал, кто еще что-то, это ваши мимикрирующие с фигой в кармане ждуны. Подмигивание своим делать, что мы тут, мы здесь, мы рядышком. Вот возьми маечку, вот она как бы и ничего не значит. А вы думаете, что мы дебилы? Свою датычнасць да знішчэння беларускай культуры і гісторыі пацвердзіў прапагандыст і дэпутат Вадим Гигин. Поганой метлой выметим всю эту националистическую заразу. Вы спрашиваете, кто что? Вот они ручки. Яшчэ ў 2017 годзе СМИ публікавалі доказы антыбеларускай дзейнасці Гігіна разам з паплечнікамі на грошы расійскіх фондаў. Пасля таго скандалу каманда пад назвай «Імха-клуб» амаль знікла з беларускага тэлебачання. Але ў 2020-м пасля страйку і сыходу сталых супрацоўнікаў Гігін і кампанія вярнуліся на экраны і сталі актыўна прасоўваць ідэі так званага рускага свету. Ни Рагной, ни вот этим Грунвальдом ничего не закончится. Гігін прызнаўся, што менавіта з ягонай ініцыятывы з крамаў прыбралі навагоднія цацкі з выявай беларускай паэткі Ларысы Геніюш. Таксама пасля ягонага звароту са школьнай праграмы знік твор Уладзіміра Караткевіча «Каласы пад сярпом тваім». Зміцер Смак, Белсат. З нами на сувязі Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агентства «Позірк». Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Дэмакратычная супольнасць цвердзіць, што ўлады проста не перажылі траўму 2020 года, кажа вось у гэтым стрыме Вадим Гигин, і тут жа пацвярджае гэтую тэорыю, кажучы, што ўсё беларускае будзе знішчанае. Спадар Александр, на ваш погляд, ці тут прапагандысты ўжо самыя не заблыталіся вось у сваіх ацэнках? Ну, сапраўды, як бы яны не адмаўлялі, але насамрэч іх, скажем так, калбасіць усё ад 20-го года. Яны ніяк не могуць забыць той уздым народу, той масавы пратэст. І хаця яны вось цяпер душаць беларушчыну ў такіх яе праявах, як вось продаж, напрыклад, нейкіх сувеніраў, там ці шотак з нацыянальнай сімволікай, яны ў душы разумеюць, што ўсё адно мазгі людзям яны не пераробяць. І з тых, хто выходзіў у 20-м годзе, прыхільнікаў сістэмы не зробіш у кожным разе. Таму гэта вось бяссільная злоба, як некалі казала савецкая прапаганда. Ну і потым глядзіце, я не думаю, што там сам Лукашенко ведае назвы гэтых крамаў, і ён менавіта вось кропкава дае такія указанні. Але гэтыя вось выканаўцы, яны шчыруюць, таму што ведаюць у прынцыпе стаўленне Лукашэнкі да беларушчыны. Гэта чалавек з савецкім мысленнем, што ён не раз яскрава паказваў. Потым я згадваю пачатак ягонага прэзідэнцтва, тады галоўным ворагам для яго быў Беларускі народны фронт, і вось яшчэ адсюль асаблівая нелюбоў і ненавісць, можна сказаць, да ўсяго беларускага. Так што гэтыя вось прапагандысты, яны ведаюць, што самы галоўны начальнік іх за гэта не тузане, не паставіць на месца, не зробіць нейкую вымову, то бок яны шчыруюць, ведаючы, што ім дадзены на гэта карт-бланш. Але яшчэ раз паўтаруся, ўсё адно я упэўнены, што беларушчыну такім чынам не задушыш, і людзі ўсё адно будуць трымаць яе, захоўваць яе ў сваіх сэрцах. Спадар Александр, дозвольте еще одну цитату Азаронка. Он кажа: «Не будет здесь никакого гонору, а будет нормальное беларускае достоинство». Калі мы кажам пра незалежнасць краіны, то вельмі часта любіць падкрэсліваць, што Лукашенко захоўвае незалежнасць краіны. Але мы все выдатна ведаем, што незалежнасць гэта не толькі асобная тэрыторыя, асобная назва і прэзідэнт краіны. Гэта таксама і тыя каштоўнасці, якія нельга памацаць, у тым ліку і мова, і культура. І ці сапраўды можа захоўвацца ў такім выглядзе з выкрэсленым гонарам, з выкрэсленай культурай краіна?
Ну, па-першае, вось вы працытавалі гэту фразу прапагандыста, гэта можна разглядаць як знявагу беларускай мовы, таму што беларускае слово гонар для яго нейкае брыдкае, ён перакладае гэта на імперскую мову, достоинство. Так што вось калі ўжываць нават лукашэнкаўскія законы, дык гэта абраза мовы. А па сутнасці, ну, для Лукашэнкі гэты нацыянальны канцэпт чужы. Ён спрабаваў адзін час рабіць мяккую беларусізацыю, адчуўшы, што Крэмль надта ўжо бярэ за гарляк. Але разумееце, у чым галоўная загана? Ёсць жа і дыктатуры, і былі ў гісторыі дыктатуры, якія будаваліся на нацыяналізме. Нават большасць дыктатураў менавіта такі вось нацыяналістычны канцэпт эксплуатуе. Але Лукашенко ад пачатку зрабіў стаўку на так званую братнюю інтэграцыю з Расіяй. Гэта азначала, што трэба падабацца Маскве. А Масква бачыць нацыяналізм нават там, дзе ім і не пахне, у нармальных нейкіх праявах нацыянальнага духу. Таму Лукашенко, выбраўшы у якасці стратэгічнага партнёра Маскву, а фактычна стаўшы яе васалам, мусіў танчыць пад яе дудку. І тым самым гэта супадала яго і супадае з яго унутранымі установкамі з нянавісцю да беларушчыны. Плюс яшчэ вось раўненне на старэйшага брата, так мовіць, дагадзіць, каб ён паляпаў па плячы і даў болей нейкіх танных ресурсаў. Усе гэтыя факты ці не пацвярджаюць тое, што Беларусі кіруе проста акупацыйная адміністрацыя? Ну, гэта ўсё ж такі спрашчэнне. Таму што Лукашенко пры ўсім пры тым мы бачым, ён манеўруе. Так, ён пасля 20-го года і асабліва пасля 22-го года, калі стаў саўдзельнікам агрэсіі, ён сваю залежнасць ад Масквы вельмі катастрафічна падвысіў. Але ж мы бачым, што яму вось з Пуціным, так бы мовіць, у адным акопе няўтульна. Ён манеўруе, ён спрабуе і з Трампам там амерыканскі гэты трэк неяк развіваць, і еўрапейскіх эмісараў запрашаюць у Мінск, і з Кіевам, як высвятляецца, закулісныя ідуць перамовы. То бок, канешне, ён чалавек, які адданы не нацыянальнай ідэі, але які шалёна любіць уладу. І з гэтага гледзішча ён манеўруе, каб не аддаць вось гэтую тэрыторыю, гэта, як ён кажа, клачок зямлі Маскве. Таму іншым разам ён усё ж такі упарціцца гэтым імперскім імкненнем Масквы. Але, канешне, тут загана менавіта вось у тым, што ён зрабіў у свой час стаўку на імперыю, пайшоў на гэтую вось рызыкоўную гульню, і сітуацыя палягае цяперашняя ў тым, што кавалак за кавалкам ён мусіць ахвяраваць гэтым суверэнітэтам. І, на жаль, усе ягоныя манеўры адбываюцца цяпер усё у болей і болей вузкім калідоры. Спадар Александр, вы ўзгадалі акурат стасункі Лукашэнкі з амерыканцамі, і калі мы бачым апошнюю дастаткова такі моцную хвалю прэсінгу, калі прыходзяць ізноў жа да журналістаў, якія да родных журналістаў, напрыклад, да шмат каго, хто выехаў. Мы маем цяпер выпадкі закрыцця крамаў. Ці гэта не такі сігнал, што, ну, давайце ўжо прыпыніліся нібыта стасункі з амерыканцамі, мы тут заціснем, каб можна было паказаць, што калі дыялог сапраўды спыняецца, то мы можам адкаціць і зрабіць яшчэ горш. Ну, у нас пакуль што няма нейкіх такіх важкіх сведчанняў, што гэты дыялог з Вашынгтонам, з камандай Трампа спыніўся. Так, ён трошкі затармазіўся, відаць, таму што мы ведаем, што ў траўні Джон Коул, спецпрадстаўнік Трампа, мусіў прыехаць у Мінск. Але потым ён у сацыяльных сетках некалькі разоў пацвердзіў, што работа працягваецца. І я думаю, што гэта сапраўды працэс, у якім нават Лукашенко болей зацікаўлены, чым Трамп. Таму ёсць спадзеў, ёсць падставы меркаваць, што ўсё ж такі адбудзецца праз нейкі час вызвалення чарговай групы палітзняволеных. Тут іншая рэч, што, вось як кажуць дасведчаныя крыніцы, лукашэнкаўцы сталі занадта шмат прасіць, то бок яны ўсё болей жорстка таргуюцца, таму што разумеюць, што вось ужо некалькі соцень вызвалена, а асноўныя санкцыі яшчэ не знятыя. Была спроба яшчэ і Еўропу неяк
пры дапамозе Вашынгтона прагнуць, але не надта гэта ўдалося. То бок усё ж такі працэс гэты павінен, на маю думку, прадоўжыцца. А тое, што вось такія рэпрэсіі, там гэтыя крамы, што гандлююць беларускай сімволікай, зачыняюцца. Ну, я думаю, што для адміністрацыі Трампа гэта такая сітуацыя ніжэй за радары, як кажуць, таму што не сказаць, каб Трамп і ягонае атачэнне надта пераймаліся правамі чалавека. У іх дамінуе такі транзакцыйны падыход. Бачым, што сапраўды ўладаў непакоіць вось гэтая траўма 20-го году, і цяпер уважліва сочаць за сацыяльнымі сеткамі, за тым, што беларусы там пішуць. Спікер палаты прадстаўнікоў, так звана Ігор Сергіенка, кажа, што вось трэба зніжаць незадаволенасць грамадства, калі яна з'яўляецца, і даручыў дэпутатам там ездзіць па гарадам, па вёскам, размаўляць з людзьмі. На ваш погляд, вось гэтая праца, гэты заклік Сергіенкі, ён больш абернецца нейкімі метадамі запужвання беларусаў, ці сапраўды дэпутаты будуць спрабаваць там разабрацца ў нейкіх сітуацыях, у нейкіх праблемах і спрабаваць вырашаць гэта ўсё? Я думаю, што гэта ў пэўнай ступені такі дзяжурны наказ на дарогу, каб не білі лынды проста дэпутаты, там з'ехаўшы ў свае акругі. Але разам з тым гэта сімптом таго, што ўлады адчуваюць, што ёсць прычыны для незадавальнення насельніцтва, асабліва ў глыбінцы. Яшчэ ў сталіцы болей-меней, і заробкі вышэйшыя, і усе даброты цывілізацыі, а недзе ў глухой вёсцы, вядома ж, як там, калі гэта аўталаўка прыедзе раз на тыдзень, дык гэта ўжо цуд, гэта ўжо свята. І заробкі малыя там, і працы не хапае. Ну і што можа гэты дэпутат? Сергіенка сказаў, нясіце праўду, вось, даводьце там лінію партыі і ўраду, як раней казалі. Ну, але ад гэтага ж заробкі не павысяцца. Калі няма працы, няма працоўных месцаў, то гэты дэпутат іх не створыць. Увогуле, сістэма беларуская, яе спецыфіка такая, што незадаволенымі найперш займаюцца сілавікі. Таму што, вось глядзіце, узбекі, група іх, там 250 чалавек, прыехала на Віцебшчыну, як вядома, яны запісалі вось гэта відэа з расчараваннем, са скаргамі, што заробкі аказаліся ніжэйшыя, чым там у іхных кантрактах было прапісана. І сёння я гляджу, хто галоўны спікер на гэту тэму? Міністр унутраных спраў Кубракоў. Так што усіх нармалізоўваюць вось такім чынам. Яшчэ ёсць прапанова з боку прапаганды абмежаваць доступ да сацыяльных сетак. Гэта мы ўжо чулі раней ад спадарні Качанавай. Спадар Александр, ці сапраўды наважыцца ўлады, каб рабіць такія радыкальныя крокі, абмяжоўваць доступ, ну і, канешне, караць адміністрацыйна, а можа быць нават паводле крымінальнага заканадаўства за нейкага кшталту скаргі, там вось тое, што людзі любяць так зараз запісваць у тиктоку? Ну, караць гэта заўжды з задавальненнем. Тут, як вядома, машына працуе на поўную моц, і такія прэцэдэнты ўжо былі. Хаця адзін час улада ўсё ж такі, відаць, вырашыла, што гэтыя сацыяльныя сеткі ўсё ж нейкая такая аддушына, нейкі клапан для выпускання пару. Я згадваю, што як перад 8 сакавіка, перад жаночым святам, Лукашенка у сваёй такой манеры фальшывай казаў, там, дарагія жанчынкі, калі нейкі мужик вас пакрыўдзіць, дык скардзіцеся ў тик-ток. Я кожную раніцу чытаю. Ну, незразумела, як можна чытаць тик-ток, мусіць нейкія раздрукоўкі яму кладуць з пераказам там нейкіх тэзаў. Вось. Ну, але факт тое, што ўсё ж такі, відаць, вось Коля, малодшы сын, трошкі, так бы мовіць, адукаваў Лукашэнку ў плане інтэрнэту, сацыяльных сетак, што гэта не толькі памылка, як той старэйшы Лукашенко некалі казаў, што на гэтым і эканоміка трымаецца, і што многія людзі сядзяць проста дзеля забавы. І гэта, я думаю, што Лукашенко сам ужо дапетрыў, што калі адабраць вось гэтую цацку, таму што, той самы тик-ток, тыя самыя трэц, там большы же контент ўсё ж такі забаўляльнага, скаргаў ці палітычных нейкіх тэзаў, выступаў, там адносна невялікі адсотак. І адабраць вось гэту забаву ў людзей, гэта, наадварот, можа нават такога апалітычнага абывацеля раззлаваць. Так што тут палка з двума канцамі, так бы мовіць, і для мяне паказальна, што
у красавіку вось была хваля, таксама прапагандысты крычалі заблакаваць YouTube. Тады, памятаеце, YouTube там выдаліў 3 прапагандысцкія каналы беларускія. І ўсё ж такі тады новапрызначаны міністр інфармацыі Жук, пасля таго, як ён пабываў у Лукашэнкі на кадравым прызначэнні, сказаў, што вось наш прэзідэнт не прыхільнік там радыкальных рашэнняў. Ну, і мы ведаем, які ліберал Лукашенка, але тут, відаць, улады ўсё ж такі ўзважваюць, разумеюць, яны ж яшчэ глядзяць і на досвед Расіі, дзе пачалі глушыць інтэрнэт, месенджеры, сацыяльныя сеткі, і гэта да велізарных збояў прывяло там і ў працы банкаў, платежных сістэм, гэтак далей, і да росту незадавальнення. У пэўнай ступені нават у Расіі мусілі адкруціць назад. Таму, я думаю, Лукашенко пакуль не будзе спяшацца, ну, але калі пагоршыцца эканамічная сітуацыя, ці, крый Божа, палітычная сітуацыя, напрыклад, Беларусь сваімі войскамі ўступіць у вайну супраць Украіны, то тады, канешне, будуць усё гэта глушыць па поўнай праграме, як у Расіі, нават горай, таму што майстры гэтай справы ёсць, на жаль. Спадар Александр, дзякую вам вялікі за гэты аналіз і за гэтую размову. Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк», быў з намі на відэасувязі. Ідзем далей, і тэма беларускіх рэтранслятораў для расійскіх дронаў, якія, магчыма, працягваюць выкарыстоўвацца. Пра гэта заявіў дарадца міністра абароны Украіны, эксперт у радыётэхналогіях Сергей Бескрэсаў, вядомы як Флэш. Гэткую выснову ён зрабіў на падставе аналізу залёту расійскіх БПЛА ва ўкраіну. Напярэдадні расійскі кіраваны радыёрэактыўны шахет атакаваў АЗС у Корасцінскім раёне Жытомірскай вобласці. Адлегласць ад месца нападу да мяжы з Расіяй склала 260 кіламетраў. Паводле ацэнак Бескрэснага, гэта занадта далёка для працы праз наўпроставы радыёканал. Паколькі іншых шагадаў, якія маглі б выконваць функцыю рэтранслятораў, у гэты час у паветры не было, Бескрэснаў робіць выснову на карысць рэтранслятораў у Беларусі. У канцы чэрвеня украінскі бок заяўляў, што беларускія рэтрансляторы перасталі працаваць. Пра гэта гаварылі прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі і галоўнакамандуючы ЗСУ Александр Сырскі. Іван Ступак, вайсковы эксперт, былы супрацоўнік СБУ, з намі на відэасувязі. Спадар Іван, дзякуем вам, што далучыліся да нашага эфіру, і добрый вечар вам. Добрый вечар. Вітаю, дзякую за запрошенне. Як вы думаеце, ці сапраўды гэтыя рэтрансляторы у Беларусі могуць працаваць? Ой, цікаве питання. Дійсно, Сергій Флеш це розголосив. І дійсно, зараз є дискусія в Україні, чи не відновилися раптом ці ретранслятори свою роботу. Що таке ретранслятори, щоб для вашої аудиторії було зрозуміліше, в принципі, на кадрах ви показували, це щось схоже на вежу стільникового зв'язку, на якій є антени, які дозволяють російським шахедам орієнтуватися в просторі і не втрачати зв'язок. Знати, де вони летять, координати, швидкість, де ціль, щоб їх український РЕП, радіоелектронна боротьба, не придушувала. Але тут може бути ще й друге пояснення, окрім відновлених ретрансляторів на території Республіки Білорусь, це тестування Російською Федерацією штучного інтелекту. Такі розробки в них є, на окремих дронах вже були помічені, і, можливо, як варіант, цей реактивний шахет, який летить зі швидкістю приблизно 400-500 км на годину, можливо, в нього була система штучного інтелекту, і він спробував атакувати заправку. І це була така собі тестове використання. Ад пачатку, калі ішла гаворка пра адключэнне гэтых ретранслятараў, то паўставала пытанне альбо адключэнне, альбо дэмантаж. Калі мы перыядычна з'яўляецца інфармацыя, што все ж таки магчыма яны выкарыстоўваюцца, значыць, все ж таки была гаворка пра адключэнне. Наколькі гэта проста, хутка робіцца адключэнне, падключэнне? Підключення – це швидко. Якщо ми кажемо за електричний зв'язок, з розетки ти висмикнув, в принципі, так воно не працює. Вірніше, так воно працює. Зрозуміло, це військові об'єкти, там трішки складніше, але принцип приблизно один. Але давайте так, наскільки я знаю, за моїми даними, скажімо так, є плітки серед військових, це на рівні пліток, що на території Республіки Білорусь в червні місяці було розміщено 4 ретранслятори, 3 з яких
Україна примусово вивела з ладу, а четвертий самостійно припинив свою роботу, його банально відключили. І от тепер питання цікаве, а яким чином Україна вивела їх з ладу? По суті, я скажу, дійсно, я відповіді не знаю, ніхто про це не говорить. Це, кажуть, могли бути українські фахівці, які проникли на територію Білорусі? Ну, навряд чи, але як варіант може бути. Чи міг це бути український удар дронами невеличкими, там достатньо вибухівки, щоб їх пошкодити? Окей, як варіант. І третє – це хакерська атака, яка могла призвести до програмного виведення з ладу ось таких об'єктів. А расійцы маглі вось новыя гэтыя рэтрансляторы усталяваць ужо пасля таго, як Украіна іх вывела са строю, так? Наколькі хутка таксама такое усталёўванне? То бок это, ну, літаральна там цягам аднаго дня іх можна размясціць у якой колькасці, спадар Іван, вось на тэрыторыі Беларусі іх можна размясціць уздоўж украінскай мяжы? А скільки необхідно Російській Федерації, щоб тут же залежить від тих моментів, які від кількості дронів, скільки вони запускають, від маршруту. Це ж ставиться в лісовій місцевості. І що цікаво, вони ж маскуються. Це ж не просто стоїть вежа і вона відкрита. Звісно, вона маскується серед лісу, вона створюється враження, що це дерево, або на дерево вішають спеціальні дроти, зав'язують спеціальними сітками. Тобто там дійсно маскувальні заходи є, і виявляти їх непросто. Тобто це не от така конструкція, яка зараз на ваших кадрах, що просто стоїть посеред ліса і її видно. Я думаю, що питання ще і в цьому, чому Україна не швидко їх може виявити, або, можливо, політичне якесь питання, що ми виявили, але поки що немає вказівки на їхнє виведення з ладу. Яшчэ одну тэму хацелі б з вами абмеркаваць. Владимир Зеленскі пракаментаваў канфлікт паміж міністэрствам абароны Украіны і генеральным штабам. Як мяркуе украінскі прэзідэнт, іх кіраўнікі Фёдараў і Сырскі не змаглі знайсці агульную мову, і Фёдараў, то бок Зеленскі дакладней, быў вымушаны пайсці вось на кадравыя перастаноўкі, звольніўшы міністра абароны. Давайте паслухаем кароткую заповедь спадара прэзідэнта Украіны і вернемся да нашай размовы. Я вельмі хацеў бы адзінства. Бакі яго не знайшлі, і ў гэтым праблема. Не толькі бакоў, але і мая. Не можа быць так, што нехта адзін перамагае, а нехта адзін адказвае. Разам перамагаем і разам адказваем. Спадар Іван, на ваш погляд, вось як унутры украінскіх вайскоўцаў можа быць расцэненая такая замена? Неприємно. Відверто скажу, приємно мало, бо пан Федоров дійсно, коли його призначали на початку 26-го року, в принципі, великих сподівань не було, зважалося, що він може зробити з військовими. Він, цифрова трансформація, про супертехнології. Як виявилося, за півроку він зміг зробити неймовірне. Він дійсно ввів величезну кількість цифрових сервісів в армію, побачити проблеми, які там є. І дійсно люди його підтримують, в тому числі і велика кількість військових. Кажуть, що дійсно він був на своєму місці. І, звісно, таке ось зняття з посади, воно не впливає добре на Україну, на обороноздатність і на можливість протистояти подальшій агресії Російської Федерації. Тобто, ще раз, дійсно, він талановитий, і хочеться, щоб він залишився в обоймі українського вищого керівництва, а ось такі скандали, вони на користь нам не йдуть. З другої сторони, президент абсолютно правильно сказав, він визнав вину ще за собою, бо за такою, знаєте, аналогією, наприклад, NBA, NHL, наприклад, баскетбольна асоціація, хокейна асоціація, коли збирається Dream Team, коли збираються зірки з різних команд, звісно, що тренер, він повинен зробити так, щоб між ними не було конфліктів, а щоб вони всі працювали на один великий результат. На жаль, тренер з цим у нас, на жаль, не впорався і замінили яскраву зірку на зручніший і набагато простіше з ним комунікувати. Ёсць яшчэ удакладненне адно, тое, што ва ўкраінскіх медыях з'яўлялася, што ёсць розныя падыходы ў працы у Сырскага і ў Фёдорова, так? Менавіта супрацьстаянне ў сферы абароны. Пра гэта пісалі медыі. І, напрыклад, суразмоўца РБК Украіна падаваў такое, што Фёдораў і міністэрства рабілі закупкі па сваім на свой погляд патрэбныя, а не так, як запрошваў Генштаб і вайскоўцы. У прыватнасці гэта тычылася закупак артснарадаў. На вашу думку, што можа змяніцца, калі сыходзіць з гэтых агучанай інфармацыі, як можа паўплываць цяперашняя сітуацыя на гэтыя
момент. Я зрозумів, я спробую пояснити вам і вашій аудиторії, за що там, як кажуть, сир-бор. Пан Федоров каже, що ми розуміємо ще раз, що там, де великі гроші, там можуть бути і певні зловживання. Тому я тут не буду стверджувати, що у нас повністю нуль корупції. Є різні люди, різні схеми, на яких вони сидять. Він каже так, що на деяких закупівлях тендерні умови були прописані конкретно під одного виробника. Давайте так, вам в студію потрібно придбати, не знаю, там 20 тисяч пультів для кондиціонера. У вас там 20 тисяч кондиціонерів. А єдиний виробник це я. І ви для мене прописуєте, скажете, що нам потрібен пульт, щоб на ньому було 4 клавіші, обов'язково 2 з них червоного кольору, 1 жовтенька і так далі, і так далі. Тобто ви прописуєте під мене, і ніхто більше придбати в інших сторонніх виробників не може, бо технічні мови вже прописані під мене. Здавалося б, жодних особливих порушень немає, але особисто винагороду за рахунок об'єму отримую я, і я з вами можу ділитися. От так воно працює. І от саме з цим пан Федоров боровся, але бачите, 129 робочих днів, які він був на посаді, не дали йому такої можливості. Як Володимир Зеленскі будзе выходзіць з гэтага супрацьстаяння у ваеннай вертыкалі, актыўна абмяркоўваюць не толькі вайсковыя, але і палітычныя эксперты, і па іх меркаванню канчатковы сыход Фёдорова можа ударыць па камандзе Зеленскага, таму той пастараецца пакінуць таленавітага менеджера побач з сабой. Давайте паслухаем меркаванне эксперта і вернемся до нашай размовы. Федоров начал очень большой пакет реформ. Реформ, связанных с армией, с мобилизацией, с работой Министерства обороны, и тут увольнение. Уволить его, вывести из состава своей команды, это возможно. Но тогда почти неизбежно начнется переход Федорова в оппозицию. Его просто будут тянуть в оппозицию. Он может стать одним из центров влияния для части людей, которые не хотят Порошенко, но, скажем так, спокойно относились к Зеленскому, но критично. Да, а вот теперь они будут поддерживать Федорова. Вот как в случае с Будановым. Буданов же реально воспринимался и воспринимается как потенциальный конкурент для Зеленского. Однако Зеленский нашел очень такой хитрый способ, как нейтрализовать Буданова как конкурента. Буданов стал частью команды Зеленского, стал главой его офиса. Спадар Іван, ужо ад Уладзіміра Зяленскага ў еўразвязе запатрабавалі тлумачэнняў, чаму замянілі міністра абароны. Ён вось акурат сёння выступіў з гэтай прамовай. Ці можа вось гэтая адстаўка нейкім чынам паўплываць на вайсковую дапамогу Украіне з боку еўрапейскіх краінаў, на ваш погляд? Питання зрозумів. Те, що було раніше вже домовлено, погоджено, на це воно не повпливає. Але на майбутнє так точно повпливає. Чому? Бо пан Федоров, він дійсно міг вибудовувати класні контакти з європейцями, і в тому числі йому вдалося якимось чином, дивним, не знаю, там, магічним, знайти контакти з топами Кремнієвої долини в Сполучених Штатах. Той же самий Ілон Маск, з яким він мав розмову, і пан Федоров зізнається, каже, перед початком цієї розмови я вірив в успіх свого прохання буквально в 1%. Але пан Маск дослухався, і Starlink на території України було вимкнено, російська армія позбулася великого аргументу впливу. Тобто він дійсно має можливість спілкуватися з паном Карпом з Палантіру, з Гугла Ерік Шмідт. Тобто от це класно. Ніхто інший, на жаль, в українському уряді такими зв'язками і такими можливостями не може похизуватися. Зараз вже відомо, що міністром оборони буде чи планується призначити виконуючи обов'язки голови СБУ, це кадровий співробітник СБУ, це спецпризначенець Альфи, такий собі пан Хмара. Тобто він так само достойний, надійний, але пан Федоров – це дійсно про супертехнології вже 22-го століття, я б так би сказав. Так, от і тут питання саме галоўнае, як вось гэтая адстаўка можа паўплываць на хаду вайны ў плане, канешне, ў першую чаргу выкарыстання высокіх тэхналогіяў і дронаў. Це дійсно для нас болюче питання. Ще раз, те, що зараз закуплено, те, що використовується, воно буде працювати. Але питання, нові якісь розробки, нові інженерні рішення, нові якісь технології, чи будуть вони активно впроваджуватися в життя? Швидше за все, тут у нас буде пробуксовка, але хотілося б, щоб, ще раз, пан Федоров залишився хоча б дотичним до цієї теми і продовжував допомагати українській армії знаходити якісь нові розробки на Заході, домовлятися про їх передачу Україні, або впроваджувати самостійно щось, що було в Україні вигадано, і трансформувати це в армію. Спадар Іван, дякую вам вялікі за гэтую размову. Іван Ступак, вайсковы эксперт, былы супрацоўнік СБУ, быў з намі на відэасувязі.
Ну, а цяпер, спадарства, звернемся да нашага пытання. Сёння ў сувязі з паведамленнямі пра закрыццё крамаў, дзе прадавалася сапраўдная беларуская, мы ў вас пыталіся, ці беларуская культура ў Беларусі застанецца. З тых, хто прагаласаваў, 57%, гэта больш за ўсё, кажуць пра тое, што выжыве ў культурным падполлі. На другім месцы 20% уважаюць, што захаваецца ў замежжы. 12% сцвярджаюць, што захаваецца беларуская культура ў Беларусі, бо ёй нічога не пагражае, і менш за ўсё прагаласавалі тых, хто лічыць, што будзе існаваць на маргінэсе. Гэта 10%. Ну, як бы там не стараліся і не марылі спадары Гігін і Азаронак пра тое, што яны зачысцяць усё беларускае нацыянальнае, бачым нават па нашаму апытанню, што беларусы упэўненыя ў тым, што культура заўсёды вытрымае, як казаў наш эксперт Александр Класкоўскі, вось нельга проста ўзяць, залезці ў голову людзям, змяніць іхныя погляды, іхную прыхільнасць да ўсяго беларускага, бо Беларусь перадусім гэта ў нас унутры. Менавіта тое самае падполле, гэта нават калі ты ў сям'і размаўляеш па-беларуску альбо чытаеш кніжку. Ну а цяпер наша сталая рубрика «Жыццё рэгіёнаў», якую мы рыхтуем сумесна з рэдакцыяй БГ Медыа. І гэтая рубрика дае выдатныя прыклады, як звароты ў інтэрнэце дапамагаюць простым людзям вырашаць гэтыя надзейныя праблемы. Відэа з Віцебскага раёну ўратавала ад ізаляцыі цэлую вёску. Мясцовыя жыхары не дачакаліся дапамогі ўладаў, але пасля рэзананснай публікацыі адгукнуліся неабыякавыя грамадзяне і сваімі рукамі аднавілі мост цераз раку. Пра лагістычную бяду паведаміла мясцовая жыхарка. У вёсцы Шчыпечы Віцебскага раёну абрынуўся пешаходны мост праз раку Усвячу. Для мясцовых жыхароў, большасць з якіх людзі сталага ўзросту, гэты пераход быў адзіным шляхам да аўтобуснага прыпынку, бо альтэрнатыўная дарога таксама ў дрэнным стане. Яе разбіла цяжкая лесанарыхтоўчая тэхніка. У выніку аўтарка відэа запісала новы ролик, дзе паведаміла, як вырашылася гэтая праблема. Хотим выразить большую благодарность местным жителям, которые своими силами починили нашу кладку уже не на острове. Все-таки сила интернета делает свои вещи. Не бойтесь говорить ни о чем, не молчите, если у вас какие-то есть проблемы. А вось жыхары Браслава дачакаліся новабудоўлі ад дзяржаўнай арганізацыі, але якасць яе не вытрымала чарговага дажджу. Жылы дом, здадзены ўладамі менш за год таму, літаральна паплыў. Вода трапіла ў кватэры і заліла адрамантаваныя пакоі. Гаворка ідзе не пра нязначныя падцёкі, а пра маштабнае зацяканне вільгаці ў самі канструкцыі будынку. Вода трапляе ў кватэры нават праз дзверы і льецца фонтанам скрозь замочную шчыліну. Дом на вуліцы Кастрычніка ўвялі ў эксплуатацыю ў снежні мінулага года. Генеральным падрадчыкам быў будаўніча-мантажны трэст нумар 16 з Наваполацку. Ну, ось цяпер хай адказвае за сваю працу монтажны трэст і выпраўляе усе гэтыя недарэчнасці, бо, напэўна, людзям давядзецца рабіць самім гэты рамонт, а ён абыдзецца далёка не ў некалькі рублёў і сіламі нават зрабіць як у мост праз раку не атрымаецца. Тут патрэбныя, канешне ж, фінансы. Менавіта. Пакуль у іншых рэгіёнах скардзяцца на аб'екты нерухомасці, жыхары Магілёва сутыкнуліся з непрыемным сюрпрызам на поўным хаду. Пасажыраў шакаваў небяспечны люк у гарадскім аўтобусе. У летнюю спёку дадатковае акно магло б быць і дарэчы, калі б не аказалася у падлозе. Людзі зафіксавалі на відэа вялікую адтуліну, праз якую добра відаць карданны вал. Кіраўніцтва аўтобуснага парку адрэагавала на рэзанансную публікацыю і люк закрылі.
пасажыры, я думаю, маглі ў прынцыпе трактаваць гэта як дадатковую вентыляцыю, як кандыцыянер, тому што невядома ці адтуль менавіта халоднае паветра ішло. Сапраўды, спадарства, дзякую вам вялікі за ўвагу. Наш эфір падышоў да свайго лагічнага завяршэння. Вам дзякуем і за каментары онлайн-трансляцыі і, канешне ж, за галасаванне ў нашым ананімным апытанні ў студыі Белсат. У студыі для вас працавалі Анастасія Русецкая, Віталь Бабін. Зычым спадарству добрага вечара. Да сустрэчы ў наступных эфірах і заставайцеся з Белсатам. Пакуль.